Александр Лукашенко і Святлана Тихановская звярнуліся да беларусаў у афіцыйны дзень незалежнасці. Лукашенко чарговы раз выступіў з тэорыяй змовы. Запад опять решил все свои долги и проблемы сжечь в мировом пожаре и одновременно сжечь несколько миллионов жителей нашей планеты. Ніякіх доказаў гэтым сцверджаннем ён не прывёў. Пры гэтым Лукашенко ні словам не згадаў вайну ва ўкраіне, якую распачаў і працягвае весці ягоны галоўны саюзнік Расія. Святлана Тихановская адзначыла, што сёння Беларусь як ніколі залежыць ад Расіі і не з'яўляецца сапраўды свабоднай. Але мы з вами заслугоўваем сапраўднай свабоды і незалежнасці. І дзень суверэнітэту нашай краіны мы адсвяткуем разам, калі дзяржава зноў будзе належаць грамадству. Сучасная дата Дня незалежнасці была уведзеная пасля спрэчнага рэферэндуму 1996 году, калі Лукашенко значна пашырыў свае паўнамоцтвы. 3 ліпеня адбылося вызваленне Менску ад нацыстаў у 1944, але большая частка Беларусі на той момант яшчэ заставалася пад акупацыяй. Да таго часу Дзень незалежнасці адзначалі 27 ліпеня. У гэты дзень у 1990 годзе Вярхоўны Савет прыняў дэкларацыю аб дзяржаўным суверэнітэце Беларусі.